Вітаю, шаноўнае спадарства. Я зноў з вами, мои шаноўныя калегі. І зноў ёсць пытанне. Недавно Зянон Пазняк, ну, напісаў пра Бабарыку, напісаў праўду, як ёсць, без нейкіх такіх паліткарэктных, скажем, сказаў, то есть, ну, назваў все сваімі імёнамі. Ну і адпаведна, як і заўжды, на Пазняка накінулись непрыяцелі, тым ліку і тролі. Хаця, ну, здаецца, что такого Пазняк сказаў? Бо, ну, акрамя ж Пазняка, шэраг асобаў, прычым асобаў спецыялістаў, ну, адназначна казалі, што Бабарыка — это проект Москвы, что Бабарыка прадстаўляе «Газпром», ну, это все ведаюць, началіў банк газпрамаўскі, что «Газпром» — это на сённяшні дзень зброя Российской Федерации для змену рэжымаў, раблення падрыўных аперацый Российской Федерации ў іншых краінах. І, ну, здаецца, все на паверхні. Ну, калі кіраўнік банка вот этой структуры працуе кіраўніком 20 гадоў, і раптам ён насуперак вот этих сваіх працадаўцаў стаў рабіць такія сур'ёзныя палітычныя захады, такую кампанію, і яго працадаўцы, ну, так, супердэмакратычныя, закрылі на это вочы: мы тут ни пры чым, это вот ён сам робіць, так? Ну, такого ж не бывае. Мы ж дарослыя людзі, мы разумеем, что гэта выкананне заданні сваіх працадаўцаў. Іншая справа, что тут трэба пагаварыць о некаторых нюансах. Хотя давайте вернемся до оценки. Вот «Новы час» звярнуўся да вядомага спецыяліста у пэўных пытаннях, а менавіта былога падпалкоўніка КДБ Валеры Косткі. Ну, вот оценить, что адбываецца, что это за працэсы такі. Ну, і цяпер недавно звароты такія былі, раней, то есть, ну, эксперт. Ну, с этих структураў выйшаў чалавек. Сам займаўся некаторымі такімі праектамі. Что гаворыць спадар Костка? Вот я працытую, это «Новы час» 27 ліпеня 20 года. Цитата. Могу назвать имя, артыкул называется, выбачайце, «Могу назвать имя третьего президента Беларуси». И цитата. «У мяне ёсць падставы меркаваць, што не толькі Бабарыка, Цапкала, але і Ціхановская працуюць па адным пракрамлёўскім сцэнарыі». Конец цитаты. І вот дзіўна, так? Ну, ніхто не накінуўся на спадара Бабарыку. Ой, выбачайце, на спадара Валеру Костку. Все нормально там. Больше того, станоўчыя такія былі в асноўным каментары. Недавно таксама чытаю один матэрыял, ну, а менавіта Еўрапейская рада ладзіць сустрэчу з адным таксама са знаўцам тэмы, военным экспертам, спадаром Лебядком. Вельмі цікавая гутарка, працяглая па часе, і у заканчэнні таксама шмат такіх станоўчых каментароў, ацэнак, крытычных практычна няма. Але ў кантэксце гэтай размовы спадар эксперт, военный эксперт кажа, што ну что адбылося? Ну, Москва запустила этот проект свой, ну, я пераказываю уже, запустила свой этот проект, ну, але Лукашенко, Бабарыка, да, а Лукашенко прыняў свои там прэвентыўныя меры, пасадзіў Бабарыку, ну, але не ўлічылі такога суб'екта, якога яны ніколі не ўлічвалі, як народ, а народ выйшаў, і тут, ну, атрымалася сітуацыя, што і Крэмль не ведае, што рабіць на сённяшні дзень, і Лукашенко не ведае, што рабіць, бо вот, ну, узнік новы суб'ект у этой всей кухни, это белорусский народ. Ну, прыблізна так яно ўнікае. Ну, адразу хачу заўважыць, што чаму кідаюцца на Пазняка. Адміністратор аднаго інтэрнэт-рэсурса, вельмі такого популярнага, может быть, самого популярного, ну, уже не буду называть імя, назву, неяк мне рассказываю. Кажа: «Глядзім каментары на розныя матэрыялы. І вот с адных і тых же IP-адрасоў 24 гадзіны ў суткі, круглый год идут вот это комментарии». То есть, ну, человек не может, калі это один человек, 24 гадзіны сидеть за компьютером. Ясно, что працуюць целые вот эти фабрики тролляў, ці, ну, скажем, артели хотя бы такие невялікія, але ідзе мэтанакіраваная праца. Калі паглядзець, супраць каго, што супраць Пазняка, гэта на працягу доўгіх гадоў, на працягу нават десятгоддзяў гэтая праца не спыняецца. Чаму? Ну, может быть, это асобная тэма, адным радком только хочу сказать, что спецыялісты з таго боку фронта інфармацыйнай вот этой войны, это гібридной войны, якую праводзяць супраць Беларусі расійскія вот этой структуры, яны цудоўна разумеюць, хто для іх ёсць небяспечны, хто рэальна валодае інструментарыем ацэнкі іх дзеянняў, робіць высновы, ну, хто бачыць, той, хто спецыяліст. Вот супраць такіх асобаў весь удар і накіраваны. Ну, супраць тых, хто не ўяўляе для іх пагрозы, як яны лічаць, яны прапускаюць, не звяртаюць увагу. І, ну, як кажуць, коціцца і коціцца далей. Ну, тролінг, ён не ўзнік сёння, як некаторыя думаюць. Ён існуе, напэўна, столькі, сколько існуе чалавецтва. Але мы сутыкаліся з вельмі спецыфічнай формай спецслужбоўскіх гэтых тролінгаў яшчэ ў канцы 80-х, 90-х гадоў. Выглядала это так. Стаіць пікет, падыходзіць чалавек і пачынае гаварыць. Кажа: «Вот вы знаете, вот я на 95% оцениваю вашу программу, ну, ці ў дужках там Пазняка, але вот 5% вот я не згоден». І, ну, гаворыць якую-нибудь абсолютную лухту. І наши шчырыя люди, ну, кажуць: «Ну як же вы это не разумееце? Тут же все так просто». І пачынаюць уступаць у дыскусію. І атрымліваецца верхал, той сведама гавораць розныя абсолютно такія фантастычныя рэчы. Наши люди не разумеюць, ну як же, дарослы разумны чалавек. Ну, сэнс у чым? Пікет сарваны, тыя людзі, которые прыйшлі паслухаць, скажем, кандыдатаў у дэпутаты, яны уже такой магчымасці пазбаўлены, яны бачаць, што там нейкі верхал, што незразумела, разварочваюцца і сыходзяць. Ну, часам бывалі кур'ёзныя выпадкі, калі людзі з падрыхтаваным, вот эти тролли на двух ногах, которые вот реально, они виртуальные, приходили, ну, те заготовки, которые им кураторы казалі, они говорили, и мы по всей Беларуси это бачылі. Это одно и те же были, с одной методички. И вот такі тролль кажа: «Вот вы знаете, вот вы тут за незалежнасць Беларуси, а вот вы и супраць Лукашенко, а вот вы поглядите, в России ж зарплаты не платят, а у нас платят». И тут же говорит тезу, якая выключает вот. А вот Лукашенко, он же за союз России. Ну и мы говорим простую рэч. Ну так, калі будзе аб'яднанне з Россией, так і у нас же зарплаты платить не будут. Ну і тут пачынаецца розная рэакцыя, ну, звычайна, як это кажуць, электрычнае замыканне только ў мозгах. Человек тогда уже выкидывая там эту, скидывая с себе вот это, все эти фиговые листки пристойности и уже с агрессией такой, злобой, начиная уже по-другому говорить. Вот такие замалёўкі, это для маладых пакаленняў сённяшніх, якія, ну, часам у інтэрнэце, я бачу, яны попадаюцца на такія кручкі, пачынаюць уступаць у дыскусіі розныя такія вот і тратят только свои энергии, замест того, каб эту энергию, скажем, больш эффектыўна прымяніць для распаўсюду матэрыялаў, для гуртавання сяброў, для асветы, палітычнай асветы вот тых вот маладых пакаленняў, якія сёння выйшлі на вуліцы за Беларусь, это вельмі добрая з'ява. І тут у гэтым рэчышчы я хацеў бы яшчэ блізкую тэму падняць, якая, ну, можа быть, трошку спецыфічная, але таксама вельмі неабходна. Вот, ну, Бабарыка ж, ён жа ў турме сядзіць. Як так магло быць? Ну, калі Москва вот сваю крэатуру поставила, калі ён есть інструмент Москвы, ну, Лукашенко ж у руках Москвы. Якая праблема ёсць адным, як кажуць, щелчком пальца вызваліць Бабарыку, свайго чалавека, і что, ну, статус-кво? А не все зусім не так. На пачатку 90-х неяк праслізнула ў расійскай прэсе тэза аднаго расійскага палітолага. Я памятаю только прозвішча яго, это прозвішча Иванов, ну, прозвішча шырокае, ну, распаўсюджанае. Нават некалькі палітолагаў у России, не памятаю, который з іх, там, Вадим, Андрей, там яшчэ нехта. Але тэза была наступная. Мы, кажа ён, распрацоўваем такую тэхналогію. Тэхналогія ў наступным. Мы прылашчваем апазіцыю у былых рэспубліках Советского Союза, говорим ёй, что мы вас падтрымліваем, даем ёй алгарытм дзеяння і нават грошай на пэўных выбарах. Задача яе, скажем, выцягнуць людзей на выбары ці агучваць тыя тэзы, которые выгадны гэтым людзям. А пасля таго, як выбары завяршыліся, як мы рэальна прывялі да ўлады свайго кандыдата, ну, гэтая апазіцыя списывается в расход, ну, і аддаецца на растерзание дыктатара, которого мы прывялі да ўлады. І далей ты палітолаг кажа: так вот, у бліжэйшы час будуць выбары у адной з постсавецкіх рэспублік, і мы эту тэхналогію адпрацуем. Ну, адзінае, кажа, ну вот узнікае пытанне, ці шкада гэтых людзей, вот, которых мы так вот выкарыстаем. І сам же адказвае на это пытанне: а за што іх шкадаваць? І цікава, калі мы прачыталі гэта, помню, свой час, сталі аналізаваць, а в какой же рэспубліцы былога Советского Союза в ближайший час будет. Ну, вот этой республикой былой была Беларусь, бо у іншых на постсоветской прасторы якраз это не праглядае. І вот я памятаю, можна прагледзець все выборы прэзідэнцкія, так званыя, якія былі, пачынаючы з 2001 года, усюду гэты сцэнар быў ужыты, рэалізаваны. Адзінае, что вот эта тая пазіцыя, якая поехала ў Москву, якая стала інструментам у такой палітыкі, не заўжды в этом прызнавалася, бо сорам. Бо кожны з іх лічыў сябе высокім інтэлектуалам, чалавекам, які ну, ён ці яны, людзьмі, которые разбираются ў палітыцы. Яны былі горды ад таго, што Москва сказала ім, што яна поставила на іх. Ну, некаторыя прызналіся. Ну, скажем, вот спадар Ганчарык, які балатаваўся у 2001 годзе, у інтэрв'ю «Свабодзе» ён так і сказаў. Я, можа, нават працытую. Працытую і це, ну ладно, уже по памяти не буду. У гутарцы з Ганнай Соус, ну, хотя працытую, может быть, это лепш. Радыстанцыя «Свабода», 17 ліпеня 2015 года. Цитата, Гончарик. Называется материал «Москва обещала мне падтрымку, але потым Путин правёў нараду і вырашыў падтрымаць Лукашенко». Ну, падобнае, памятаю, здаецца, і Мілінкевич казаў пра гэта. Вот у гэтых фразах і вот этих вот, ну, прызнаннях гэтых выкарыстаных Москвой палітыкаў, ну, палітыку я нават з нацяжкай кажу, увесь адказ на пытанне, чаму вот такія працэсы адбываюцца ў Беларусі, чаму Яны паўтараюцца раз за разам, бо кожны раз Москва мабілізуе новых так званых апозіцыянераў. Ну вот узгадайце, там пасля Ганчарыка і Домаш быў там, кто там не быў, і Саннікаў быў там, і целая куча этих людзей, задача якіх была наступная: выцягнуць людзей на вот это псевдовыборы, им давали микрофон, нават часам без купюр, без цэнзуравання, в открытом эфире. Задача была выцягнуць людзей на это так званые выборы, забяспечыць яўку, рэжым піша свае вынікі, а потым эту апозіцыю Москва аддае уже на растерзание своему этому сатрапу. Конечно, шкада людзей. Ну, люди, ну, у сілу сваіх ведаў, у сілу свайго выхавання, ну, не разумелі ці не маглі разумець нават, што яны ёсць не толькі вот лялькамі вот этой гульні маскоўскай, так, але, ну, вот і ахвярамі, з іх зробяць таких вот ахвяраў. Это беда гэтых людзей. Ну, яшчэ, можа, один прыклад правяду, я ўпершыню гэты прыклад прывожу публічна, бо я атрымаў у свой час эксклюзіўную інфармацыю ад чалавека, сумленнага чалавека, які, ну, зараз раскрыўся, это кажуць, карты. І калі б ён цяпер уже памерлы, год як памерлы, калі б я это сказаў пра ягоным жыцці, магчыма, это магло кепска вельмі адбіцца на ім, на яго сям'і, бо этот чалавек быў у структуру ўлады Лукашенко. І калі такія людзі вот, скажем, нешта такое сур'ёзнае рассказываюць, потым ідзе помста вот эта помслівая, это сатрапа московская, ну, со згоды, конечно, Москвы. Я кажу про былога генерального прокурора Василя Капитана. Гісторыя амаль што дэтэктыўная, ну, такая по сюжэту выглядае трошачку. Это быў 1998 год. Спадар Капітан уже не быў генеральным прокурором, ён быў даволі кароткі перыяд, там 95 год, і в конце 96 ўжо знялі. Але это быў сумленны чалавек, і мы это ведалі. Вот, я быў депутатом Верховного Совета, мои коллеги, мы калі былі адносіны з гэтым чалавекам, то відно было, что это, ну, сапраўды сумленны чалавек. І вот жнівень 98 -го года, я иду по вуліцу і, кажа, твар у твар сутыкаюся з спадаром Капітанам. Ну, мы павіталіся, і ён мне тут кажа: «Значит, я маю інфармацыю са спецслужб. Яны зараз распрацоўваюць такую аперацыю. Будуць рабіць апазіцыянерам Чыгіра». Ну вот и все. Літаральна вот такая оговорка адбылася кароткая, мы так разышліся. І ён, ну, может, яшчэ падкрэсліць, что это правда, вельмі сур'ёзна да гэтага пастаўцеся. Натуральна, что я сустрэўся з калегамі, я эту інфармацыю перадаў, натуральна, і Зянону Пазняку, і больш вузкім колам тут, хто быў на тэрыторыі Беларусі, і памятаю рэакцыю, ну, моих коллег, не подумайте, моих коллег фронтов, калі наказали: «Ну что ты говоришь, ну як такое может быть? Ну, Чигир, ну ты ж, ну, па-першае ж, яго, скажем так, мягко, як сказали, ни рыба, ни мясо, так, ну, характеристика его человека. А другое, после того, як прогучил доклад Антончика, где основным фигурантом вот этой коррупции у системе Лукашенки був визначений з трьох особ, там Синицын, Титенков и Чигир, якраз Чигир, причем факты такие забойные. Вышли, памятаеце, газеты с белыми плямами, калі цензор лукашенковский Александр Федута отдал загад, это упершыню такой в нашей истории Беларуси был загад, не друкаваць доклад депутата Антончика об коррупции в систему улады Лукашенко. По Чигиру, что там было так? Было это, тычылася это перыяду дзейнасці Чыгіра на пасадзе старшыні Агробанка, Агропромбанка Республікі Беларусь. А выявілася, калі ў Беларусь прыехалі следчыя па асабліва важных справах з горада Москвы. столица Российской Федерации. Что оказалось? Оказалось, что спадар Чыгір зрабіў запыт у Нацыянальны банк с просьбой выделить кредитные ресурсы в эквіваленце на той час 3 мільёны даляраў было. Гэтыя грошы поступили ў Аграбанк і фактычна транзітам адразу пайшлі ў горад Москву, фірму, актывы якой складалі чатыры ламаных крэслы ды стол у арендуемым нейкім падвале, і былі чатыры супрацоўнікі ў ёй. Грошы пасля этого пропали, было чатыры трупа, і вот такая дэтэктыўная гісторыя. Пасля таго, як спадар Антончык зачытаў гэты даклад на Верховном Совете, Лукашенко плакаў. Ну, можа, памяты, бачылі эту фотографию, где он там не может стрымаць слёз, все это вот. Ну, настолько вот это было показано, что-то змагар с коррупцией на самой справе там. И вот это человека Чигира робіць спадар Лукашенко робіць прэм'ер-міністр. Потым быццам бы пасля дакладу яшчэ яго трошку падтрымалі, потым ён быццам бы там, Чыгір, не пагадзіўся з Лукашенко, там сышоў там у знак пратэста нечага. І вот паглядзіце, якая цікавая схема, праект, рэалізаваны КГБ. Калі Чыгіра перавялі, яны перавялі ў апазіцыю, здымаюцца як індульгенцыя з Лукашэнкі адказнасць за эту коррупцию. Ну, спадарства, можно сказать, так это ж, ну, ваш оппозиционер. Просто он был у моей структуры улады. Это не до меня претензии, это до вас. Что робіць з Чыгіром? З Чыгіром его пэўны час трымалі ў турме, там, супраць яго сям'і, супраць сына были захады, там, садили ў турму, то есть это был под прессом этот человек. И потом, ну, потиху-потиху эту уже справу замяли, потом знайшлі новага апозіцыянера на ахвяру апозіцыянера ў двукоссі. І вот такія тэхналогіі далей працяг. Гэта я зноў вяртаюся да спадара Бабарыкі. Адзінае, што вот на этом фоне вот майго аповеду пра тэхналогіі Москвы і яе тут філіі на тэрыторыі Беларусі, я бы просто хацеў бы звярнуць увагу людзей наших на один аспект, а менавіта что адбываецца з так званым «Паўночным потоком». Вы паглядзіце, колькі ў інфармацыйнай прасторы ідзе ну, сур'ёзных таких і ўкідаў, і заяў. Былы прэзідэнт Амерыкі публічна ну, заяўляў, что кіраўніцтву Германії, что ж это вы России фактычна ствараеце сітуацыю, калі будете фінансаваць яе за гэты газ там і гэтак далей, а мы будем фінансаваць, значит, свои збройныя сілы, а вы там не полностью фінансуеце свае для адпору патэнцыйнага ворага. Сённяшняя новая адміністрацыя прыйшла ў Амерыцы, таксама такая пазіцыя. Вот глядзіце, нягледзячы на супярэчанне двух, скажем так, палітычных сілаў галоўных Амерыкі, рэспубліканцаў, дэмакратаў, тут все як бы адназначна. Ну, не все гавораць палітыкі такога рангу. Я это ведаю, я это не раз быў сведкам, что часам у інфармацыйную прастору далёка-далёка не все трапляе. Тое, што адбываецца на от персанальных перамовах, на персанальных кантактах, а часам увогуле не трапляе. Бывают такія, што ніхто не зацікаўлены, каб пэўная інфармацыя, нават калі супернікі краін, каб эта інфармацыя выйшла. Бо, ну, тычылася нейкіх трэціх краін, а там іх інтарэсы сышліся. Прынамсі, па Беларусі это было ў 99 годзе на саміце АБСЕ у Стамбуле, я это назіраю, эту картину. Ну, это асобная тэма. Дык вось, «Паўночны поток». Але ёсць людзі, которые могуць сказаць. Андрей Пянковский недавно сказал. Тут же, кажа, все ясно. Ідзе гаворка не просто про проект эканамічны, ідзе гаворка про тое, что реализация этого потока приведзе, развяжа руки Российской Федерации до агрессии супраць Украины и Беларуси, до захопу фактычна, то есть до войны. Вот пакуль няма гэтага потоку, пакуль транзит ідзе праз тэрыторыю Украины, Беларусі, Украина найперш в этой ситуации. Москва не можа это реализовать, бо Европа у этой ситуации готова сдать, Европа, ну, не в першую чаргу, а. Беларусі, Украіну, Расіі. Але у сітуацыі, калі адбудуцца праблемы з энергетыкай, забеспячэннем цеплынёй грамадзянаў этих краін, это уже вялікая праблема і вельмі сур'ёзная рэч. То есть это гаворка не просто про это Паўночны поток. А что такое паўночны? Это Газпром, это тая структура, якая вот, як сведчаць вот это спецыялісты, якія назваў военных экспертаў, былых, ну, КДБ, войска, для якіх адназначна, что это проект Москвы. Шаноўнае гаспадарства, читайте хотя бы это вот крыніцы, анализуйте, возьмите, ну, скажем так, сгруппуйте их и поглядите. Вот этот чыннік, что человек сидит в турме, гэта не ёсць индульгенция, это есть просто вот такая гнусная, подлая политика Москвы, для якіх люди не ёсць каштоўнасць, іхнія люди. Это засведчана ўсёй гісторыяй Российской Федерации, это засведчана і сённяшнімі днямі. Вы паглядзіце, что адбываецца, як яны паставіліся сваіх же там забітых на Донбасе, якіх яны тут паслалі, ці параненых. Это тычыцца нават вышэйшых афіцэраў, генералаў расійскіх збройных сіл. То якое шкадаванне можа быць у іх да нейкіх там беларусаў ці іншых? Няма і блізка, і не было і ніколі. Наадварот, пачытайце, якія здзеклівыя каментары ідуць, якая зневага. Не хочу паўтараць іхнія вот это вот мянушкі, які яны всім давалі там по перыметру і внутры сваёй імперыі, народамі маю на увазе. Таму тут адказ на это пытанне як бы відавочны, просты. Але яшчэ хочу сказаць одну рэч. Это уже як бы больш для такая тэма на заканчэнне, ну, скажем, больш лёгкі жанр, каб было разуменне, як это працуе, стаўленне структур уладных, сілавых да пэўнай катэгорыі людзей. Калісьці адзін былы старший офіцер КДБ мне сказаў, калі які перайшоў на бок беларускага адраджэння, он сказаў: Ну, не здзеквайцесь так вот, скажем, не выказывайтесь адносна вот этих вот стукачоў». Звычайна, як правіла, гэта ахвяры, якіх КДБ за нешта ўзяло, прымусіла рабіць такую працу. І, ну, это людзі просто вартыя жалю. Я меў у сваім жыцці, неяк Бог даў назіраць за такімі людзьмі, яшчэ будучы маладым чалавекам. У 1981 годзе я вучыўся яшчэ ў інстытуце на пятым курсе, але пашоў падрабляць у Дом піянераў, вёў фотагурток. І, ну, дзеці там былі, займаліся ў мяне, але это месцілася у так званым камсамольскім клубе «Поиск», это на тэрыторыі Советского района, у доме даляр, который, хто ведае, там, будынку. Ну и вот там был кіраўнік, комсомолец это клуба. И вот аднойчы, значит, я уже закончились заняткі, зашли дети, я там займаўся яшчэ там навядзеннем парадку. И вот заходзіць это комсомолец, і з ім два мясцовых міліцыянта, офіцера, яны часцяком заходзілі да яго, у іх там это, ну, было памяшканне, дзе яны любілі там это вина папіць. А і гэтым разам заходзіць разам з ім чалавек у цывільным, веку так за 50, і адразу так руки за спину раз ён, ну, яны так даволі грубо на яго там: «Ідзі туды», там это, зайшлі ў памяшканне, дасталі пляшкі віна, яго за стол пасадзілі, мяне запрасілі, значит, это. Ну і пасля першага стакана адправілі: «Ідзі отсюда», так вот, ну, грубовато там. І пачынаюць мне расказваць. Кажа, ну, кажа, это крымінальнік прафесійны, кішэннік, у яго 5 ходак. Мы яму дазваляем на Камароўцы красці. Ён на нас працуе. Вот. Але калі ў раёне сур'ёзнае злачынства, згвалтаванне ці забойства, мы тады яго выклікаем і расказваем, хто. Бо увесь крымінал ведае. Это быў адзін выпадак, потым аднойчы яшчэ аднаго правялі, там увогуле цікава было. Яны прывялі этого чалавека, і ранняя весна, вельмі дарагая чарэшня была, і некалькі скрыняў чарэшні разам з ім. Так, частуйцеся. Таксама ўжо паўтарылася это вот, налілі віна, потым яго адправілі, я ўжо здагадаўся, што як. Ну, яны расказваюць, міліцыянты. Ну вот, ідзем па рынку, глядзім, ён гандлюе чарэшняй. Мы адразу: у каго украў? І ён кажа, тут же адказвае, значит, машина, нумар такі-то там, с прычэпа. Ну, кажа, мы до вечара пачакалі, заявы о крадзяжы не поступила. Ну вот за яго, за эту чарэшню. А, яшчэ пыталі, а колькі выручыў? Ён назваў. Ну вот ладно. Ідзі на палову суммы купляй вина, то, что выручыў, и к нам. Вот такая тэхналогія працы міліцыі, працы спецслужб. Я да чаго я тут рассказываю сёння, бо у далейшым палітычнай дзейнасці за 30 гадоў знаходжання, вот, скажем так, у структурах Беларускага народнага фронта, будучы дэпутатам і намеснікам старшыні партыі, я некалькі разоў, ну, вот, Бог даваў пабачыць вот этих вот стукачоў, нават і правалы іхнія былі. І таксама пра адзін выпадак хочу расказаць, это у сувязі з тым, што это вельмі актуальна сёння. Бо на вуліцы выйшлі людзі, якія палітыкай ніколі не займаліся. Людзі трошачку такія па-дзіцяча наіўныя і даверлівыя. Этим, конечно, спецслужбы карыстаюцца. Ну, можа, спачатку прыклад, які можна знайсці ў сеціве. У 2001 годзе на захад уцёк капітан КДБ спадар Углянец. Разам з ім уцёк ягоны агент па прозвішчу Жарнасек. Ну, Жарнасек это быў добра вядомы ў фронце. Ён заўжды круціўся каля фронта, і, ну, выглядала это так. Ну, тут я на управу, ён мяне спыняе і пачынае гаварыць: «Хлопцы, вы хто займаецеся, трэба радыкальна рабіць, трэба зброю браць». І я адчуваў гэты фальш, выбачайце, я кажу як ёсць, і ветліва яму казаў, што наш шлях — это палітычнае змаганне, палітычная асвета. І это працягвалася яго такая работа, хаця дзіўна было чалавеку ў узросце, ён трошку старэйшы за мяне быў, адзін працуе. Але маладыя людзі купляліся на ягоны вот это вот, знаете, он выглядаў таким Рэмбо, таким моцным, это, и такі рашучы, не то, что некаторыя там слімы, а рашучы чалавек. І яны, як, знаете, як мухі на мёд на этого чалавека злетаюць. Вось. Потым, калі ён з'ехаў уже за мяжу, даў некалькі інтэрв'ю, там цікавае адно было, спадару Наумчыку падаваў, так вот, у 2002 годзе ён расказаў, што, ну, практычна все палітычныя партыі інфільтраваныя, што ў іх там яны адзін аднаго ведаюць, кантралююць. Ну, это асобная гаворка. Я просто сам падыход. Што вот гэты чалавек быў такім радыкалам выглядаў, самым актыўным, самым такім. Другі выпадак. 2006 год, прэзідэнцкія выбары, з участка выбарчага міліцыя забрала нашага вельмі хорошего чалавека Владимира Юхо, многія яго ведаюць. Вельмі такі інтэлігентны чалавек, был выкладчык матэматыкі у ВІЗРу. Ну, быў назіральнікам, справакавалі, ну, то, что справакавалі, просто старшыня камісіі выклікаў міліцыю, его забралі. Калі мы даведаліся про это, то я яшчэ с адным калегам з партыі паехаў у Савецкі РУС, ну, то есть, ну, куды маглі з тэрыторыі савецкая, больш верагоднасці забраць і адвесці чалавека. І вот мы стаім каля, падышлі да аператыўнага дзяжурнага, тады яшчэ адносная свабода была, можна сказаць так, і запыталі, ці ёсць у вас тут вот спадар Юхо. На што дзяжурны кажа: «Я не ведаю, вот, чакаць, начальство будзе пазней». Это уже час, дарэчы, позні быў дастаткова. Ну, мы чакаем. Ну і тут заходят два маладых, вельмі маладых чалавека. Я нават могу опісаць, як яны выглядалі. Один такі, знаете, юноша, бледный, со взором горящий, вельмі такі бледноватый молодой человек, гадоў 16, такі худенькі. Другі такі невысокого роста, кругленькі, такі амаль нават састрыжаненькі, падзёрты, у бардовай куртцы. І яны да гэта аператыўна. І там что-то шепчется. Аператыўны здымае трубку, тэлефануе, і зверху, з другого паверха, там спецыфічнае такое памяшканне, калі лесвіца на другі паверх сярод фае, так, паверх ідзе. У цывільным спускаецца жанчына, это два маладзёна да яе, пра нешта пашапталіся і сышлі. А мы ўсё стаім, чакаем, бо нам трэба даведацца пра лёс яго. І вот праз пол гадзіны з грухатам дзверы адчыняюцца, і зброеныя з аўтаматамі міліцыянты заводзяць групу маладых чалавек, чалавек 10, такога ўзроста, там 16-20 гадоў, ставяць іх, значыць, тварам да сцяны. І вот сярод гэтых 10 чалавек два вот это вот, которые мы паўгадзіны таму бачылі, якія падыходзілі да аператыўнага і шапталіся з этой дамай у цывільным. І ну нават па ўсіх, вот як мы ацэнілі паводзінах, все, як яны там рэагавалі на этих міліцыянтаў, там это все, то, трымаліся моцна так, это, вот, всё. Это былі людзі, якія ну мелі, напэўна, маюць аўтарытэт у этих вот, сярод гэтых людзей затрыманых, якія больш такія дэманстравалі сваё каванне там, это все это. Вот такая картинка. Я подобных прыкладаў мог бы привести много, за 30 гадоў назбіралася. Ну, нават некаторых асобаў я пазнаю нават у палітычным, скажем, апозіцыйным поле сёння. Ну, это вельмі казатлівая тэма. Я просто прывёў прыклады тэхналогій, каб сённяшнія людзі, которые палітыкай раней не займаліся, которые проводят так званые партизанские акции, которые выявляют протест супраць фальсіфікацыі рэжыму, якія дэманструюць сваю беларускасць, трымаючы нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг, каб яны былі асцярожнымі, вельмі пажадана, каб ну, элементарныя меры канспірацыі ужываліся, каб не купляліся на вельмі нейкія радыкальныя прапановы, бо, як правіла, радыкальныя прапановы паступаюць вот ад гэтых людзей з таго боку, дзеля таго, каб якраз актыўных людзей выявіць, паставіць пад удар. І вот такая тэхналогія, она працягваецца ўжо не адзін год, а мы это все назіраем. А увогуле, шаноўнае спадарства, трэба назапашваць сілы. Трэба весці асвету. Трэба гартавацца ў шырокі рух вызвольны беларускі. Бо калі хто яшчэ не зразумеў, я яшчэ раз падкрэслю. На Беларусі няма уласна беларускага дыктатарскага рэжыму. Это ёсць вытворны ад Москвы рэжым. Я ў который раз яшчэ раз хочу сказаць тое, што я бачу, будучы депутатам Верховного Совета. Я бачыў і чуў пахвальбы Лукашэнкі і аповеду іншых дэпутатаў, якія ведалі эту справу, як у Москве ён цэлы дзень правёў у структурах спецслужбу, пра што сказаў свайму ж калегу там по гатэлю, пра абяцанне спецслужбаў зрабіць яго прэзідэнтам. Мы это бачылі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, мы атрымалі інфармацыю, як ён сустракаўся со славянскім саборам, таемныя былі сустрэчы. Славянскі сабор Беларусь, такая была шавіністычная, фактычна прафашысцкая расійская арганізацыя. Саюзам афіцэраў у такім же самым па духу, які ўзначаліў генерал Іванов. Інакш кажа, іншыя бачылі, як прыстаўленыя да яго афіцэры ФСБ, вот самая блізкая ахова да целу была, то есть як трымалі яны ў руках. Каб было разуменне, што многія пастаноўкі. которая адбываецца для вас по тэлевізіі, шаноўнае спадарства, там про беларуска-расійскія войны, вот як змагаецца там Лукашенко, там нафтавай войне, там, молочной войне, газовой, шчэннікі, это есть постановки. Бо калі б Лукашенко просто подпісаў вот это невыгодное, відавочна невыгодное пагадненне з Российской Федерацией, ну, відавочна было б, на каго ён працуе, чый ён агент. Таму это все оформляется в такім выглядзе, что там ён за нешта змагаецца, ён і быццам бы за Беларусь. На самой справе ідзе вот такая тэхналогія паступовага захопу суб'ектаў гаспадарання беларускіх. Такая палітыка вынішчэння ўсяго беларускага, найперш беларускага духу, беларускай ментальнасці, беларускай мовы, культуры, пра што пастаянна гаворым. Таму тут гаворка пра тое, я это пастаянна кажу, і мне крытыкавалі за это. Шаноўнае спадарства, у гэтым змаганні самое галоўнае — это быць беларусам з усімі чыннікамі, атрыбутамі вот это высокое звание гонару. Это беларуская мова, беларуская культура, выхаванне дзяцей, не спрыянне рэжымам чужым, не жыццё ў інфармацыйнай прасторы, не хаджэнне на канцэрты заезжых этих расійскіх гастралёраў там і всех астатніх, ігнараванне расійскіх тавараў, змаганне за свайго, салідарнасць, дапамога адзін аднаму. Мы знаходзімся, спадарства, калі хто не зразумеў, у сітуацыі вот этой гібрыднай войны все гэтыя гады, і гэтая вайна, яна ніколі не перапынялась, яна не перапыніцца. І у адным такім выступе я, конечно, не могу привести некаторыя прыклады, таксама час ад часу штосьці бачыў, у тым ліку дзеянні расійскай дыпламатыі, падлейшыя, гнюснейшие, там, это вот нават іншыя тэрміны не могу сказаць, менавіта накіраваная, каб пераканаць заходніх дыпламатаў, кіраўнікоў краін, что беларусы хочуць у Россию, что Беларусь такая з'ява, яна штучна зробленая, насуперак усёй праўдзе, гісторыі. Гэтыя людзі, у іх маральных нейкіх там крытэрыяў, рамак няма. Бо час гэтай гутаркі я сказаў, як яны ставяцца да нас. Яны да сябе, паглядзіце, як ставяцца. Таму вот гэта вот, что я сказаў напаследак сённяшняй гутаркі, вот это самое галоўнае. Таму, шаноўны спадар, і яшчэ постоянно буду повторять, нагадываю, бо не все, может, это чулі, бачылі. У распрацоўках расійскіх спецслужб по ведении применения інфармацыйнай зброі, ну, ведении гібриднай войны, ёсць два галоўных накірунка. Першы — задушэнне волі да супрацівы, другі — пазбаўленне, хотел сказать беларусы, любой вот этой вот супольнасці нацыянальнай, супраць якой яны воююць, ведуць эту гібридную войну, павагі да нацыянальна-культурнай спадчыны. Тут все зразумела. Няма ў чалавека волі да супраціву, бяры яго голымі руками. І другое, калі у чалавека няма любові, няма ў сэрцы сваёй краіны, свайго народа, а толькі такія людзі могуць быць ахвярна змагацца і разумець, што можа загінуць, то такі народ таксама можна прыйсці і браць голымі руками. Таму, спадарства, всего доброго вам, аптымізму. Мы пераможам. Пытанне тут для мяне не існуе, бо я бачу і ведаю аб'ектыўныя чыннікі, аб'ектыўны ход, які гаворыць: імперыя зла все роўна будзе знішчана, яна разваліцца. А Беларусь все роўна будзе вольнай, незалежнай, дэмакратычнай. Жыве Беларусь! Дзякую.